Адукацыйны працэс па беларускай мове і літаратуры ў 2016-17 навучальным годзе ажыццяўлялі 5 настаўнікаў, все маюць вышэйшую педагагічную адукацыю. Адзін настаўнік – вышэйшую кваліфікацыйную катэгорыю, астатнія 4 – першую. Вся работа метадычнага аб'яднання была накіравана на удасканальванне ўзроўню педагагічнай падрыхтоўкі настаўнікаў шляхам самаадукацыі, праз абмен вопытам, праз авалоданне эфектыўнымі педагагічнымі тэхналогіямі. Настаўнікамі праведзена вялікая работа па падрыхтоўцы кабінета беларускай мовы і літаратуры да раённага конкурсу на лепшы кабінет. Сістэматызаваны матэрыял, праведзена пашпартызацыя, аформлены папкі, падабраны відэаролікі і мастацкія фільмы, распрацаваны стэнды. Адміністрацыя набыла ў кабінет тэлевізар, камп'ютар, 2 шафы. Загадчыкам кабінета Данейшчык Таццянай Віктаравнай створаны віртуальны кабінет беларускай мовы і літаратуры, матэрыял якога толькі часткова прадстаўлены на школьным сайце. Наш кабінет беларускай мовы і літаратуры сапраўды з'яўляецца сучасным і знешне, і ўнутраным сваім напаўненнем. Таму не выпадкова кабінет заняў першае месца ў раёне. Пад кіраўніцтвам настаўнікаў вучні прымалі актыўны ўдзел у розных мерапрыемствах. Раённая акцыя «Пішы граматна па-беларуску», конкурс віктарына знаўцаў беларускай культуры «Буслік 2016». Да 135-годдзя беларускіх класікаў Якуба Коласа і Янкі Купалы ў школьнай бібліятэцы арганізавана кніжная выстава, якую падрыхтавала Калнаш Ганна Владзіміровна. Ужо традыцыйным стала правядзенне дэкады беларускай мовы і літаратуры. Данейшчык Таццяна Віктаравна правяла конкурс чытальнікаў вершаў і баек «Гучы роднае слова», у якім прынялі ўдзел вучні 5-9 класаў. Рабяты чыталі на памяць, слухалі паведамленні пра пісьменнікаў-юбіляраў, глядзелі відэакліпы з удзелам беларускіх выканаўцаў. Пераможцы былі ўзнагароджаны граматамі і салодкімі прызамі. Адамовіч Валентина Андреевна з вучнямі 9 В класа правяла літаратурна-музычную гасцёўню «Нязгасную зоркай тым небе радзімы навекі», прысвечаную 125-годдзю з дня нараджэння Максіма Богдановича. Вучні расказвалі пра нялёгкі жыццёвы, але плённы творчы шлях паэта, чыталі вершы, слухалі песні на словы Богдановича, глядзелі відэа. Мерапрыемства наведалі вучні 8-9 класаў. Данейшчык Таццяна Віктаравна арганізавала інтэлектуальную гульню «Збяры Беларусь у сваім сэрцы». Спаборнічалі каманды 8 А і 8 Б класаў. Все каманды паспяхова справіліся з заданнямі. Галоўнае, што кожны з удзельнікаў у сваім сэрцы знайшоў месца для любові да сваёй краіны, да яе духоўнай спадчыны. Вучні 6 класаў прынялі ўдзел у турніры «Беларуская мова цікава і займальна», на якім прадэманстравалі добрыя веды па беларускай мове і літаратуры. Удзельнікі складалі словы, адгадвалі загадкі, чыталі вершы, пісалі дыктоўку. Адным словам, правялі час цікава і займальна. Турнір падрыхтавала Жамойціна Валянціна Чаславаўна. Усе мерапрыемствы прайшлі на высокім узроўні, былі выкарыстаны інфармацыйна-камунікатыўныя тэхналогіі. Творчая справаздача своечасова размешчана на школьным сайце. Пад кіраўніцтвам настаўнікаў вучні прымалі ўдзел у розных раённых конкурсах. Ёсць пэўныя вынікі, а зараз хочацца спыніцца на кожным з настаўніку асобна. Адамовіч Валентина Андреевна зусім нядаўна здала паспяхова экзамен на пацвярджэнне вышэйшай кваліфікацыйнай катэгорыі. З чым мы яе і віншуем. Все вы ведаеце, што Валентина Андреевна піша вершы. Яе уласныя вершы занялі 2-е месца ў абласным фестывалі «Поэзия души движения». Пад кіраўніцтвам Валентины Андреевны вучні прымалі ўдзел у розных конкурсах. Арбузова Анастасія ў раённым этапе рэспубліканскага конкурсу «Жывая класіка». А Аўтух Карына заняла 2-е месца ў абласным этапе рэспубліканскага конкурсу юных паэтаў і празаікаў «Слова ў пераплёце», прысвечанае 500-годдзю беларускага кнігадрукавання. Целеш Алена Івановна, яе вучні таксама актыўныя ў конкурсах.
Удзел у раённым этапе рэспубліканскага конкурсу «Жывая класіка», удзел у навукова-даследчай канферэнцыі, у завочнай алімпіядзе «Открываю мир педагогических профессий», конкурс эсэ «Настаўніца першая мая». Але трэба адзначыць, што вучні не толькі удзельнічалі, але і ёсць пэўныя вынікі. Целеш Ангеліна заняла першае месца ў раённым конкурсе чытальнікаў баек Кандрата Крапівы. Таксама Ангеліна заняла трэцяе месца ў раённым конкурсе чытальнікаў вершаў паэтаў Ваўкавышчыны «Шлях да зоркі», прысвечаны Сусветнаму дню паэзіі. Целеш Аляксей можа ганарыцца дыпломам трэцяй ступені у другім раённым этапе рэспубліканскай алімпіяды па беларускай мове і літаратуры. Жамойціна Валянціна Часлаўна правяла адкрыты урок у межах работы метадычнага аб'яднання «Сяброўства – вялікая сіла». Арганізавала і праводзіць платныя адукацыйныя паслугі. А таксама Валянціна Часлаўна паспяхова спраўляецца з пасадай старшыні правкама. Вынікі: Тарановіч Вадзім заняў трэцяе месца ў раённым конкурсе чытальнікаў баек Кандрата Крапівы. Данейчык Тацяна Віктараўна выступала на раённым метадычным аб'яднанні. Як кіраўнік раённай школы маладога педагога дзялілася вопытам на раённым семінары для маладых спецыялістаў. Як загадчык кабінета беларускай мовы і літаратуры выступала на педсавеце. Правяла адкрыты урок у 8 А класе па тэме «Кандрат Крапіва. Ганарысты Парсюк», да якога самастойна агучыла відэаролік па творчасці Кандрата Крапівы і разам з вучнем падрыхтавалі 2 відэаролікі, агучылі байку «Ганарысты Парсюк». З'яўляецца кіраўніком раённай школы маладога педагога і зусім нядаўна прыняла ўдзел у рэспубліканскім фестывалі педагагічных ідэй пры званні «Педагог», дзе сустракаліся з рознымі настаўнікамі. Як член грамадскага аб'яднання «Белая Русь» наведала дом-інтэрнат у вёсцы Цялін. І зусім нядаўна прымала ўдзел у раённым фестывалі-конкурсе сямейных дуэтаў разам са сваёй дачкой. У цэлым работу метадычнага аб'яднання можна ацаніць як здавальняючую, аднак